нас сустракае манекен, які распавядае пра сваё жыццё. Па задумцы, гэта тыповы жыхар Вермонту, вытворца кляновага сіропу. Індзейцы ракезы першымі пачалі рабіць кляновы цукар і сіроп, а потым навучылі белых перасяленцаў гэтаму. На карціне ў гэтай зале па ўсіх прыкметах месяц люты, а індзейцы чамусьці амаль без адзення. Манекен зроблены падобным на чалавека са старога здымка. Бляшанкі кляновага сіропу, вырабленага ў мінулыя гады. Па наліпках можна прасачыць, як памяншалася доля ўтрымання сапраўднага кляновага сіропу ў бляшанках. Трубкі, па якім сок зліваўся з клёну. Гэта імітацыя перагонкі кляновага соку. Кляновы сок не можа захоўвацца доўга, і яго трэба кіпяціць адразу ж пасля збору. Для трымання літра сіропу трэба 40 літраў соку. Смачнае не заўсёды самае лепшае. На смак сіропу ўплывае ежа, якая ўжывалася перад дэгустацыяй. Таму гаспадары музея прапануюць каштаваць сіроп разам з печывам і нават з кілбасамі. Пасля дэгустацыі мы вырашылі купіць сіроп з пахам дыму і са смакам бурбоннай бочкі. У музеі сыру мала экспанатаў. Ёсць толькі дэгустацыйная заля і заля, дзе можна купіць тое, што спадабалася. Каля кожнага гатунку сыру брашура ад вытворцы. У зале шмат сувеніраў і прадуктаў, якія вырабляюць у Вермонце. Пасля 5 хвілін дэгустацыі зразумеў, што нядрэнна было б запісваць свае адчуванні пасля кожнай дэгустацыі. Але нашмат важней рабіць гэта ўсё ў добрым настроі. Урэшце рэшт мы вырашылі набыць сыры з дабаўкамі чеснаку, хрэну, кропу і маку. Мне асабліва спадабаўся сыр з дабаўкай хрэну. Кошты тут аказаліся на дзіва нізкімі, гэта пры тым, што нам далі пакаштаваць усё, што тут ёсць. Норман Роквелл быў мастаком-ілюстратарам, самым любімым мастаком амерыканцаў. Прафесіяналы не прызнавалі яго за мастака, казалі, што ягоныя карціны прымітыў разлічаны на недалёкіх людзей. Крытыкавалі, што ён глядзіць на жыццё праз ружовыя акуляры і празмерна прыхарошую рэчаіснасць. Дзяўчына задзіра ў кабінеце дырэктара школы. Мяркуючы па яе ўсмешцы, яна стала пераможцам у бойцы. У ветэрынара. Мастак казаў, што ягоныя працы разлічаныя на простых амерыканцаў, на тых, якія не ходзяць у музеі. Карціна прысвечана высадцы амерыканцаў на месяцы. Карціна намалявана пасля наведвання Масквы, называецца «У рускай школе».
прысвечана другой сусветнай вайне, называецца «Паскарай вяртання дадому». Гумарыстычная карцінка пра марака, які запісваў імёны сваіх жанчын на плячы. Гэтая карціна сельскагаспадарчы агент графства. Ідылічная вясковая сцэнка. Наколькі мне вядома, музей прадаецца з усёй маёмасцю за $600 000. Мы занялі рэстаранны столік на карме судна. Цэны на караблі не вельмі высокія, але бутэлька піва каштуе каля $7. Жонка гаспадара судна з былога СССР. На наша пытанне, дзе мы можам сесці, яна нечакана адказала па-руску. Возера Шамплейн знаходзіцца на тэрыторыі 3 штатаў – Вермонта, Нью-Йорка і канадскага Квебека. Яно ў 4 разы больш за возера Нарач. Сёння 1 верасня, а на азёрных пляжах всё яшчэ шмат людзей. Клімат тут прыкладна ж такі, як і на нашым Палессі. Нядаўна ў возеры была злоўлена стронга з 2 ратамі. Жанчына-рыбачка адпусціла яе ў ваду пасля таго, як зрабіла некалькі здымкаў. Часам возера нагадвае жэнеўскае. Турыстычная індустрыя на возеры пачала развівацца прыкладна з 1945 году. Неба зацягнула хмарамі, і краявіды адразу сталі пагрозлівымі. Паводле прагнозу на заўтра чакаецца моцны дождж. Дзесьці над Багамамі і Фларыдай зараз бушуе ураган Дар'ян. Гэту выспу паказваюць усім турыстам. Здалёку яна нагадвае нейкую істоту. Доўгія гады лічылася, што ў возеры жыве таямнічая істота Чэмп. Урад Вермонту нават прыняў закон аб абароне гэтай істоты. На азёрных выспах шмат прыгожых дамоў. Цэны на дамы тут адносна цэнаў каля Нью-Йорку невысокія. Возера яшчэ знакаміта тым, што тут былі пабудаваныя першыя амерыканскія караблі і адбылося першае сутыкненне амерыканскага і ангельскага флотоў. Плаваць на яхтах па возеру дазволілі толькі з 1927 году. Зараз яхт так многа, што нечакана ўзнікла праблема па ўтылізацыі старых кінутых яхт. Мы дабрались до маленького гранд-каньёну Вермонту. Лье моцны дождж. Ідзем на мост над цяснінай. У драцяной агароджы прадбачліва прарэзаны пазы для фатаграфавання. Вось гэтую вялізную цясніну вымыла і стварыла маленькая рачулка, якая пад намі. У наваколе няма гор, амаль раўнінная мясцовасць, і толькі ў гэтым месцы ствараецца ўражанне, што знаходзішся недзе ў гарах. Канешне, гэта невялікі гранд-каньён, але краявіды ўражваюць. Мы ідзем уздоўж ракі да дамбы і рэшткаў млыну. Вось гэта дамба, якая збірала ваду для млына.
Млын быў патрэбны для працы ваўнянай фабрыкі, на якой працавала 500 чалавек. Ваўняная фабрыка праіснавала да 1952 году, а потым прыехала ў больш сучасны будынак. У дамбе ёсць электрычны генератар, які не працуе. Цясніна сфармавалася 13 000 гадоў таму падчас раставання ледавіковага возера. Калі ледавік адступаў, вада заразала горныя пароды і вымывала мяккі грунт са дна ракі. На мове індзейцаў Абенакі назва гэтай рачулкі перакладаецца як рака з мяккім дном. Вось у такое дажджлівае надвор'е нам давялося пабачыць гэтую цясніну, якую яшчэ называюць цяснінай духаў.